вітанне, сябры. Зноў надышла нядзеля, і мы распачынаем наш традыцыйны музычны марафон. Толькі ў нас у нацыянальным хіт-парадзе на Беларусь-3 нашы народныя спевы пачынаюць гучаць модна і арыгінальна ў сучасных аранжыроўках. А вы слухаеце, выбірайце лепшых і галасуйце за іх на сайце www.беларусь.бай. Спадзяюся, вы ўжо падрыхтаваліся пачуць вынікі. Зараз мы, Вольга Сацюк і Кірыл Ермакоў, пачынаем падлічваць вашы галасы. На пачатку хіт-параду звычайны момант развітання. На жаль, сёння гуслі ударылі і адгучалі сваё. І мы развітваемся не з кім-небудзь, а з Алёнай Ланской. Не сказаць, каб лёс яе песні быў вельмі паспяховым. І ўсё ж за перамогу яшчэ можна было пазмагацца. Распачынае наш музычны рэйтынг адна з самых маладых удзельніц. Валерыя Зверава сёння спынілася ў адным кроку ад вылета з хіт-параду. Выратавальнымі сталі ўсяго некалькі галасоў. На месцы Валерыі я пачаў хвалявацца і прасіць сяброўскай дапамогі. Мамка дочку не пустила, дай кому
экстрасэнсу хіт-параду зноў дастаецца Дары. Ужо колькі тыдняў яна зачароўвае вас, сябры, каб вы больш актыўна галасавалі за яе песню. І праўда, што яшчэ застаецца рабіць, калі ў спявачкі сёння не самае шчаслівае 13-е месца? А што маменька рабіць, кіну міленькі любіць, ідзі доня да гаю, шукай зеллю разную. Я да гаю не дайшла, а ўжо зелейка знайшла, выкапала караня з-пад белага камяня. Я цябе зачарую. Я цябе зачарую. Вымыла на рацэ, высушыла на руцэ, прыставіла да пячы. Ты сказала 3 рэчы: кіпі, кіпі, каранец, покуль прыйдзе маладзец. Яшчэ корань не ўкіпеў, а ўжо баран прыляцеў. Я цябе зачарую. Я цябе зачарую. Не чаруй жа ты мяне, а чаруй майго коня, а чаруй майго коня, будешь милая моя. Я не умею чаровать, толькі умее моя мать, толькі умее моя мать к сабе хлопцаў засыпать. Я цябе зачарую. Я цябе зачарую. Далей у нас самы гучны дэбют хіт-параду. Гучны ў тым сэнсе, што да з'яўлення дзядзі Вані так народныя спевы яшчэ ніхто не спяваў. Гэта ж некі хард-рок, які плаўна пераходзіць у хэві-метал. Адным словам, трэш. Чым і прывабны. У дзядзі Вані сёння 12-е месца. Слухаем. Зязюленька боровая, чаго ж рано не кувала, чаго ж рано, чаго ж рано не кувала, шчасце й долю не узирала. Что все девки рано устали,
твой век, як макаў цвет, што ў дзень зацвіў, ночы завяў, што ў дзень зацвіў, што ў дзень зацвіў, ночы завяў, так марненька твой век прапаў. Лёс многіх удзельнікаў хіт-параду прадказаць даволі проста. Яны паступова падымаюцца ўгару да лідараў ці павольна апускаюцца ўніз. Але толькі не гурт «Наві». Гэтыя недарэкі сваё становішча мяняюць вельмі рэзка. І адбываецца гэта кожны тыдзень. Вось і сёння ў «Наві» 11-е месца. Ты медведь рыкая, будет тебе девонька, ты свекровь лихая, будет тебе девонька, ты свекровь лихая. Ты няхай рыкая, ты няхай гукая, ты няхай лихая, я сама такая, ты няхай лихая, я сама такая. Будешь норовить, а буде кричать, будешь ты молчать, а буде кричать, будешь ты молчать. Я тому медведю сало день подкину, а свою свекровку у пярыну кину, а свою свекровку у пярыну кину. Ды хоть разорвися, спи, моя свекровка, ты хоть не прочнися, спи, моя свекровка, ты хоть не прочнися. Лесе, лесе, ты медведь рыкая, будет тебе девонька, ты свекровь лихая, будет тебе девонька, ты свекровь лихая. Тое, што хутка пачнецца вясна, можна нават не нагадваць. Як толькі мы чуем у хіт-парадзе Крысціну Святлічную, так адразу і адчуваем надыход цёплых дзён. Романтычная балада з вясновым настроем сёння на 10-м месцы хіт-параду. Вишнёвый сад так гарно цвіў, там салавейка шабятаў, дадому я прасілася, а ён мяне не адпускаў. Дадому я прасілася, а ён мяне не адпускаў. Казала я, милый твоя, зірні зара ўжо узышла,
коса, а на вачах блішчыць сляза. Чаму расплетена коса, а на вачах блішчыць сляза. Коса расплетена, таму яе подруга распляла, а на вачах блішчыць сляза. Бо з милым я прощалася, а на вачах блішчыць сляза. Бо з милым я прощалася. Вишнёвы сад так гарна цвіў, там салавейка шабятаў. Дадому я ішла одна, а ён другую проважаў. Вишнёвы сад так гарна цвіў, там салавейка шабятаў. Дадому я ішла одна, а ён другую проважаў. Oh yeah. Далей у хіт-парадзе яшчэ адна романтычная балада з нестабільным лёсам. Як мы радаваліся, калі Ганна Благова ўсё ж дабралася да лідараў. І як здзівіліся, калі песня рэзка страціла вашы галасы. Сёння становішча адносна някепскае. Ганна Благова на 9-й прыступцы. Где бы я ни ехала, где бы я ни шла, то своей матуле поклонюся я. Кланяюсь тебе, мама, что будила меня рано, больше не будешь, не будешь. Где бы я ни ехала, где бы я ни шла, то своему тату
Прыхільнікам Вольгі з Муршык упартасці не займаць. Кожны тыдзень паступова па прыступцы яны ўзнімаюць песню ўсё вышэй і вышэй. Такімі тэмпамі Вольга можа выбіцца ў лідары недзе бліжэй да лета. Але што тут загадваць, калі ўсё залежыць толькі ад вас? Пакуль у Вольгі 8-е месца. Кусок хлеба положу, а ты сердце ходи, меня верно люби, сердце мое, я когда тебе ходите, тебе верно любите, у тебя кошки лихие, да недобрые такие, сердце мое, сердце мое. Ты до мяне не ходи, тебе пек. Не надта прыемную навіну мы вымушаны паведаміць гурту Янкі. Поспех мінулага тыдня сёння змяніўся на 7-е месца ў рэйтынгу. Не ведаю, чым патлумачыць такую перастанову. Сябры, гэта ж адна з самых стылёвых песень у нашым хіт-парадзе. Спадзяюся, вы ўсё ж дойдзеце да нашага сайта www.беларусь.бай. Ой, там каля рэчкі, ой, там каля броду. Кліче козак дзеўку сабе у камару. Кліче козак дзеўку сабе.
казаче, не пойду к морю, бо я и молодая, боюсь наговору. Бо я и молодая, боюсь наговору. Не бойся, девчина, не бойся ничего. Казак молоденький не зробить ничего. Казак молоденький не зробить ничего. Мужная девчина, як рыбина вьется. Казак молоденький стоит и смеется. Казак молоденький стоит и смеется. Там тебе, девчина, 3 рубли намыла, 3 рубли намыла, один з їх на пиво. 3 рубли намыла, один з їх на пиво. Намилася, пивом запивайся. Чтоб мати не знала, с кем ночь ночевала. Чтоб мати не знала, с кем ночь ночевала. На 6-м месцы хіт-параду сёння тая рэдкая песня, пад якую проста немагчыма нерухома стаяць слупам пасярод студыі. Калі чуеш Алену Грышанову, здаецца, ногі самі пачынаюць танчыць. Сябры, увага! Гэта будзе энергічны танец. Сонька ды месяц понад лесом ходять, хлопець на дівчини, що вечора ходить. Не дать дівчини
Здаецца мне, гурт «Дразды» ўсё ж знайшоў у хіт-парадзе свой новы дом. Хлопцы акапаліся на 5-й прыступцы і не пускаюць сюды больш нікога з канкурэнтаў. Як там кажуць, мой дом, моя крэпасць. А штосьці ў гэтым все ж ёсць. Слухаем і працягваем галасаваць. Сябры, а што гэта я знайшоў самого сябе ў хіт-парадзе раней, чым чакаў? На мінулым тыдні было такое утульнае 3-е месца, а сёння чамусьці на прыступку менш. Не, канешне, добра, што не на 2, не на 10, але ж я думаў, што рух працягваецца ў накірунку вверх. Свети, сонейка, как нам было тепленько. Ой да, ой-да-ре-рей, ой-да-ре-рей. Под хатою сидячи, лусту хлеба держачи. Ой да, ой-да-ре-рей, ой-да, ой-да-ре-рей. Каля наших хлябов, робит солнце поворот. Ой-люли да люли, ой-люли да люли. Каля наших хлябов, робит солнце поворот. Ой-люли да люли, ой-люли да люли. Яєчки качаючи, пісеньки співаючи. Ой да, ой да люлі, ой да, ой да люлі. Мостім, мостім кладочку, кличем всіх у хаточку. Ой
тыдзень таму Кірыл спадзяваўся, што мая песня апынецца недзе вышэй у хіт-парадзе. Можа, ён і не ў на ўвазе вышэй, чым яго, і зараз будзе мяне віншаваць. Ну як інакш, мы ж не будзем сварыцца, лепш падзякуем вам за галасы і адзначым поспех танцам. Тое, што юзары не займаць ні амбіцый, ні таленту, было бачна адразу. Усяго 2 тыдні ў хіт-парадзе і ўжо другое месца. Што я там раней казаў пра космас? Дык вось ужо недалёка. Засталася ўсяго адна прыступка. Юзары, другое месца, слухаем. Чоловік би жінку не бив, якби не язичок. Чоловік би жінку
адгадвай, не адгадвай, а на першым месцы хіт-параду ўсё адно Яна Старцева. Ну, любіць наш народ романтычныя балады пра каханне. Што тут зробіш? І хоць ужо і вывучылі песню да апошняга слова, а ўсё адно працягвайце галасаваць. Зараз слухаем самую прыгожую песню хіт-параду. Заболит сердечко, гляну на другое, мое сердце ноет. За кого я сохну, за кого я тону, за кого я сохну, за кого. Прилягла поспать, ды приснился сон. Да мяне мой милый у тым сне пришел. А як я прочнулась, а яго няма. На правой рученьке малое дитя. За кого я сохну, за кого я тону, за кого я сохну, за кого. Ты думаешь, милый, что я пропаду? Я свое дитятко сама прокормлю дитятка, а я и буду жить. А ты, мой миленький, будешь век тужить. За кого я сохну, за кого я тону, за кого я сохну, за кого. Вось таким атрымаўся музычны тыдзень на тэлеканале Беларусь-3. Зараз мы абнуляем галасы, і лёс песень зноў залежыць толькі ад вас. Удзельнікам хіт-параду вельмі патрэбныя вашы галасы на сайце 3belarus.by. Заходзьце ў інтэрнэт і падтрымлівайце родную музыку. А нам сёння засталося толькі запрасіць у хіт-парад новага удзельніка. Сябры, мы адгукнуліся на вашы просьбы ў сацыяльнай сетцы Facebook. І зараз да музычнай барацьбы далучаецца гурт Харлі. Слухайце і вырашайце лёс песні. А мы на гэтым развітваемся. Добрага вам настрою. І прыгожых песень. Бывайце! лёгкай сукенцы стаяла, як кветка прыгожай была, і хвалямі жыта шугала, ля лесу на ўскрайку сяла. І хвалямі жыта шугала, ля лесу на ўскрайку сяла.
вочы ласкава глядзела, кругамі ішла галава, і ціха малінаўка пела, і мятаю пахла трава. І ціха малінаўка пела, і мятаю пахла трава. Гэта быццам учора, як нейкі малінавы сон, з'явіўся і зброіўся скора, і ўжо не паўторыцца ён. З'явіўся і зброіўся скора, і ўжо не паўторыцца ён. А голас твой чысты і звонкі, як вабная песня заціх.